Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. У ефірі новини час мясцовую студыя Алеся Ушакова і галоўнае сёння. Гатоўнасць маладзечаншчыны да цяпляльнага перыяду абмеркавалі ўлады раёна на пасяджэнні райвыканкама. Падлеткавы ўзрост важна не абдзяліць дзіця увагай. Такога меркавання прытрымліваюцца раённыя структуры. Забяспечыць насельніцтва садавінай і агароднінай – адна з важнейшых задач аграсферы Беларусі. Гатоўнасць маладзечаншчыны да цяпляльнага перыяду абмеркавалі ўлады раёна на пасяджэнні райвыканкама. Асноўная доля работ па падрыхтоўцы да цяплення прыходзіцца на арганізацыі жыллёва-камунальнай гаспадаркі і маладзечанскіх электрасетак. Да цяпляльнага сезона жылкамунарганізацыямі выкананы практычна ўсе працы, што былі запланаваны, некаторыя нават з запярэджаннем плана. Гэта правядзенне поўнага выпрабавання абсталявання, увядзенне ў эксплуатацыю пасля мадэрнізацыі кацельнай нумар 3 ў гарадскім пасёлку Радашковічы, рамонт 15 артызіянскіх скважын, а таксама прафілактычнае абслугоўванне 485 кіламетраў водаправодных сетак. Молодеченским райисполкомом совместно с Госпромнадзором и Энергонадзором были составлены и утверждены графики подготовки теплоисточников и получения заключений Госпромнадзора к отопительному периоду. В соответствии с указанным графиком 82 организации, имеющие на балансе теплоисточники, подведомственные Госпромнадзору, были обязаны подготовить котельные и получить заключение. В целом указанная работа выполнена. У асенне-зімовы перыяд цяпло павінна паступаць без перашкод. А для гэтага такі вялікі спіс падрыхтоўчых работ. Рыхтуй сані летам. Гэта выпадак якраз той. Адразу пасля адключэння цяпла вясной пачаліся рамонтныя працы на гарадскіх і раённых аб'ектах. Цяпло ў дамах залежыць ад шматлікіх структур. Маладзечанскія электрасеткі правялі рамонт і гідраўлічнае выпрабаванне 7 цеплавых магістраляў. Усяго ў Маладзечні было выяўлена больш за 100 пашкоджанняў, якія своечасова ліквідавалі. Работали и в 2 смены, и в выходные. Все повреждения были устранены согласно графиков. Значит, на данный момент все повреждения устранены, все потребители находятся с теплоносителем. Значит, на 5 повреждениях занимаемся благоустройством. Филиалом анализируется повреждаемость сетей, разрабатываются перспективные графики замены реконструкции теплосетей. Что нашло отражение и, соответственно, в плане ускоренного развития Молодеченского района. Важным условием успешного прохождения осенне-зимнего периода является надежность электроснабжения объектов. Проведены обследования готовности потребителей, имеющих на балансе электроприемники первой категории по надежности. Так у нас по городу и району на поднадзорной территории имеется 24 потребителя первой категории, где 31 объект относится. Энергетика нашего района готова к работе в осенне-зимних условиях. И, наверное, мой доклад был бы неполным, если не назвал, кто добросовестно из года в год основательно готовится к работе в зимних условиях. Таких, конечно, большинство, но назову УЗ Малолеческая ЦРБ, в частности, подразделение детская больница и больница номер 2, средняя школа номер 8, тепловой пункт. Они всегда его идеально готовят. ЖСК, Стамол, Великий гостиниц 48 и другие. Структурнымі падраздзяленнямі раёна праца да цяпляльнага сезона 2019-2020 гадоў выканана амаль цалкам. Але зараз складаюцца планы і на будучыню. Размяркоўваюцца сродкі, што будуць реализованы. Ведется в этом году большая работа по разработке проектно-сметной документации по модернизации в будущем котельных. На эти цели уйдет порядка 250 тысяч. Это проектные работы, как я сказал, сосновый бор. Проектные работы по котельной Морозке тоже будет переведена на щепу. Проектные работы по котельной улица Карбыша Красная будут устанавливаться котлы малой мощности для того, чтобы уменьшить затраты в межотопительный сезон при подаче горячей воды. Таксама ў будучым годзе завершацца працы па праектаванню участка цеплавых сетак у горадзе Маладзечна і гарадскім пасёлку Чысць. Тут плануецца правесці закальцоўку цеплавых сетак, што дазволіць падаваць цяпло ў 2 накірунках. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ.
Падлеткавы ўзрост важна не абдзяліць дзіця увагай. Такога меркавання прытрымліваюцца раённыя структуры. Камісія па справах непаўналетніх, аддзел унутраных спраў і ўпраўленне па адукацыі Маладзечанскага райвыканкама. Такі ўзрост насамрэч няпросты. Варта быць больш уважлівымі да падлеткаў, і тады можна пазбегнуць шматлікіх праблем. У раёне назіраецца рост падлеткавай злачыннасці, але калі аналізаваць сітуацыю, часта вінаваты самі бацькі. Яны не ведаюць, дзе і як іх дзеці праводзяць вольны час. Падлеткі прадастаўлены самі сабе, не займаюцца у секциях ці іншых аб'яднаннях па інтарэсах, ад нядбайнасці і ўзнікаюць непрыемныя ситуации. По состоянию на 1 сентября 2019 года в Молодежском РОВД окончено 21 преступление, совершенное 24 подростками. В основном это преступление связано с кражами, а также хулиганствами. И возрастает большой удельный вес совершенных ребятами в состоянии алкогольного опьянения. При этом выявление правонарушений, связанных с употреблением либо нахождением в состоянии алкогольного опьянения подростками, также увеличилось практически 2,5 раза. Аддзел унутраных спраў, управление по адукацыі, камісія па справах непаўналетніх сталі ініцыятарамі стварэння клуба «Я падлетак». Яго мэта – фармаванне ў дзяцей умение наладжваць асабістыя зносіны, прытрымліваць сяброўскую атмасферу ў калектыве, а таксама прафілактыка шкодных звычак. Члены клуба – навучэнцы сярэдніх і старэйшых класаў, а таксама вучні, у адносінах да якіх праводзіцца індывідуальна-прафілактычная праца. У савет клуба ўваходзяць сацыяльныя педагогі, педагогі-псіхолагі дзяржаўных структур раёна. На базе школы номер 4 адбылося першае пасяджэнне клуба. Для дзяцей была арганізавана квест-гульня. Заняткі членаў клуба і арганізатараў будуць адбывацца ў 6-й школьны дзень. Наступная сустрэча пройдзе ў кастрычніку. Яе накірунак – раскрыццё патэнцыялу падлеткаў. План работы спланирован так, что кроме различных культурно-массовых мероприятий, тренингов, ребята будут участвовать в мероприятиях, посвященных Году Малой Родины, мероприятиях, посвященных празднованию 75-летия Победы. Это походы по местам боевой славы, экскурсии по памятным местам Молодеченского района. Будут участвовать в спортивных мероприятиях, которые будут проходить в рамках акции «Менщина-спортивная». Также будут ребята участвовать в мероприятиях в рамках профориентационной работы. Это экскурсии на предприятия нашего города и района. Традыцыйны восеньскі кірмаш адчыніў свае павільёны для наведвальнікаў. Забяспечыць насельніцтва садавінай і агароднінай – адна з важнейшых задач аграсферы Беларусі. Для гэтай мэты з сярэдзіны верасня па ўсёй краіне стартуюць кірмашы. У Маладзечні такія гандлёвыя кропкі пачалі сваю працу па выходных з 14 верасня. Гандлёвыя пляцоўкі размясціліся на гарадскіх вуліцах. Плошча Старое месца, вуліца Ларына ў раёне 9-й школы, вуліца Прытыцкага за домом номер 3, а таксама на вуліцы Спаскай і на скрыжаванні вуліц Міру і Будаўнікоў. 28 верасня адбыўся рэгіянальны кірмаш. Сваю прадукцыю, акрамя Маладзечанскага раёна, прадставілі жыхары Вілейскага, Воложенскага, Лагойскага, Мятельскага і іншых рэгіёнаў. Приехал из деревни Ольшан Брестской области Столинского района. Привез свою сельскохозяйственную продукцию. Потому что у нас там цена дешевая, решил сюда привезти. На кірмашы жыхары і госці Маладзечаншчыны мелі магчымасць набыць пасадачны сельскагаспадарчы інвентар, вырабы майстроў народнай дзіцячай творчасці, харчовыя тавары, угнаенні і насенне, прадукцыю мясаперапрацоўчай і малочнай галіны, сельскагаспадарчую прадукцыю. Дмітрий Козловскі вырошчвае вінаград больш за 20 гадоў. Такі ўраджай ён збірае са свайго участка ў горадзе Маладзечна. Сортов, наверное, 20. Ну, это я привез только вот тут у меня подарок Запорожью, и это Муромец. А зеленый с косточками? Да, это самое. Вот эти вот два сорта, это самые последние. Но, если честно, им немножко наши заморозки не дали довисеть, набрать нужный вкус. Ну, а так культура очень интересная. И, кстати, у нас ее можно и нужно выращивать. Свае павільёны для наведвальнікаў чынілі розныя прадпрыемствы гандлю Мінскай вобласці. Прадукцыю на любы густ і кашалёк магчыма было знайсці ў адным месцы. Не дзіўна, што людзей было шмат. Мы сейчас проводим дегустацию, люди активно подходят, пробуют нашу продукцию, им нравится, задают вопросы про то, что находится, как они говорят, а что там у вас находится внутри? Мы рассказываем, и люди подтягиваются, активно покупают в нашей палатке. Цены у нас достойные, можно приобрести продукцию. Зефир, вафли, пряники. У нас огромный ассортимент, который мы производим с душой и с любовью для наших людей.
Восеньскія кірмашы будуць працаваць у суботу і нядзелю штотыднёва на працягу месяца. Апошні ў гэтым годзе гандаль адбудзецца 2 лістапада. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе вас чакае прагноз надвор'я. Не пераключайцеся. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.